Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем наши размовы про тое, што адбываецца ў Беларусі і за яе межамі са студыі Еўрарады, і з намі на сувязі у сваім рэгулярным эфіры на Еўрарады. Раз на 2 тыдні мы сустракаемся з нашим кандыдатам гістарычных навук Яўгенам Красуліным. Добрый дзень, спадар Яўген. Дзень добры. Ну что ж, зачакаліся, з улікам таго, што бачыце, папярэдні эфір з вами я пропусціў, не прыйшоў на заняткі по уважительнай, правда, прычыне, тым не менш. З задавальненнем ізноўку вярнуся да наших таких гістарычных тэмаў, якія звязаныя з актуальнымі падзеямі і паралелямі. І да паралеляў. Тое, што сёння адбываецца у нас, у нашым 25-м годзе, што адбываецца ў Еўропе, я маю на ўвазе спробы замірыцца з Путіным дзеля спынення вайны. Мэта, безумоўна, вельмі такая гуманістычная і прыгожая, але шмат хто параўноўвае з 1938 годзе, калі спрабавала Еўропа замірыцца з Адольфам Гітлерам. Ці апраўданыя гэтыя паралелі? Вось, ведаеце, тут заўжды ж выпраўляюць, так, калі кажуць, што вайна ідзе з 22-го году, заўжды выпраўляюць. Не, таварышы, вайна ідзе з 14-го году. І што характэрна, менавіта тады ўсплылі першыя вось гэтыя паралелі, прыгадванне Мюнхена 38-го году і той рэакцыі, якую у першую чаргу заходні свет прадэманстраваў на агрэсіўныя дзеянні Расіі ў дачыненні да ўкраінскіх тэрыторыяў. І, дарэчы, тады, скажем так, больш, можа, з сімпатый, з такой схільнасцю менавіта да такого варыянту вырашэння праблемы ставіліся да таго, што давайте, можа, Расія хай возьме гэтыя тэрыторыі, спакайней усё будзе, возьме, супакоіцца, не будзе вось гэтых падставаў для канфліктаў паміж Расіяй і Украінай, зноўку задаволім яе жаданні і гэтак далей. Тады вось больш такая чэмберленаўская была пазіцыя, што давайте пагадзімся з гэтым. Заўважым, што пасля пераходу да актыўнай фазы, шырокамаштабнай фазы вайны у 22-м годзе тут ужо менш, скажем так, прыязна ставіліся да заспакаення агрэсару, хоць гэтая тэма і не была ў шырокай такой медыйнай прасторы аж вось да апошніх тыдняў, калі гэтае замірэнне яно зрабілася не тое, што непазбежным, но яно зрабілася сур'ёзным выклікам для увогуле сітуацыі ў свеце. Зноўку праз паралель з 38-м годам. Так, можа, хто не памятае, што адбылося ў 1938 годзе, скажем так, канцэптуальна адбылося сутыкненне паміж новай з'явіўшейся сілай, гэта Трэцім райхам, нацысцкай Нямецчынай, і традыцыйнымі цэнтрамі сілы, у першую чаргу гэта Брытанская імперыя. І вось тут узнік канфлікт, шмат у чым, канешне, які выцякаў з вынікаў Першай сусветнай вайны, калі Нямецчына спрабавала рэабілітаваць сабе і ў ваенным пляне, у вайсковым пляне, у першую чаргу, і ў такім геапалітычным, як цяпер модна казаць, пляне. І гэты геапалітычны плян, ён прадугледжваў у тым ліку і пашырэнне тэрытарыяльнай і рэсурсавай базы Трэцяга райху. Да гэтага часу ўжо Трэці райх прадпрыняў такія агрэсіўныя крокі, якія парушалі міжнародныя дамоўленасці. Гэта рэмілітарызацыя Рэйнлянду. Гэта тэрыторыя на мяжы паміж Нямецчынай і Францыяй. Яна мусіла быць дэмілітарызаванай, но Трэці райх увёў туды свае войскі. І гэта Францыя праглянула, як і Брытанская імперыя таксама. Потым аншлюз Аўстрыі. Таксама тое, што, на што дзяржавы паглядзелі скрозь пальцы, хоць потым, зноўку гэта ўжо было падчас Нюрнбергскага працэсу, была зроблена выснова, што так справы не робяцца. Дарэчы, вось таксама паралель з крымскай тэрыторыяй, калі Крым Расія акупавала, і яна там правяла быццам бы рэферэндум. У Аўстрыі таксама нацысты правялі рэферэндум.
І пра гэта напісана у матэрыялах нюрнбергскага працэсу, што гэта парушэнне і ўнутранага і міжнароднага права. Бо так рэферэндумы не праводзяцца пад рулямі аўтаматаў. І нарэшце вось гэты судэцкі крызіс. Ну тут просто паралелі танчаць у вачох са страшнай сілай. Бо Судэты гэта тэрыторыя, якая па выніках Першай сусветнай вайны дасталася Чэхаславаччыне, дзяржаве, якая ўтварылася па выніках Першай сусветнай вайны. Дарэчы, яна да гэтага была не часткай нямецкай імперыі, а аўстра-вугорскай. І гэтая тэрыторыя Судэты, яна была населена пераважна нямецкімі пасяленцамі, немцамі. Іх там было каля 3 мільёнаў, яны складалі падаўляючую большасць насельніцтва гэтай тэрыторыі. І у Чэхаславаччыне ад самага пачатку існавання існавала такая праблема, зноўку вядомая нам добра. Гэта праблема моўная. Бо хто чытаў паходжанне бравага ваякі Швейка, той ведае, што вось гэты канфлікт быў паміж нямецкай мовай і чэшскай мовай. Нямецкая мова насаджвалася як пануючая, чэшская заціскалася як мова, так перыферыя, мова вёскі, некультурная і так далей. Пасля набыцця незалежнасці ў Чэхаславаччыне змяніліся вось гэтыя трэнды. Чэхаславацкія палітыкі пачалі аднаўляць мову, практычна ствараць яе наноў. І гэта выклікала незадаволенасць з боку нямецкага насельніцтва. Нават была дуэль паміж дэпутатамі парламенту, немцам і чэхам праз моўнае пытанне. Чэх, дарэчы, быў параненым падчас гэтай дуэля. І вось гэтае пытанне таксама ўсплыла ў сувязі з Судэтамі. І што цікава, такім лакаматывам раздування гэтай праблемы, гэтага крызісу быў менавіта Трэці Райх і Гітлер, не самі судэцкія немцы. Упершыню свет пра гэтую праблему моўную пачуў ад Гітлера. І зноўку вось паралель, так, мы таксама можам пачуць, што гэтыя украінцы, якая розніца там, на якой мове размаўляць, размаўлялі бы на расейскай, і іх не было б падставы для вайны. Ды не была падстава. Галоўнае не тое, як размаўляюць в Украіне, галоўнае тое, што ідзе з Расіі у нашым выпадку. Вось у 30-х гадоў галоўнае было тое, што ішло з Берліну. Дарэчы, калі паглядзець на карэспандэнцкія бюро вядучых інфармацыйных агенцыяў тады, у Празе ніводнага практычна. Усё ў Берліне. Таму свет чуў голас Берліну. І пра судэцкі крызіс свет даведаваўся менавіта праз берлінскія гэтыя вусны, якія крычалі, як там заціскаюць нямецкую мову, як там здзекваюцца з немцаў, увогуле праводзяць геноцид гэтыя клятыя фашызды чэхаславацкія. Канечне, гэта ўжо так асучасніванне нашых наратываў. І у выніку у свеце была сфармавана вось гэтая пазіцыя, што так, можа там чэхі штосьці робяць недобрае з гэтымі несчаснымі судэцкімі немцамі. І было некалькі спробаў з боку Берліну вырашыць гэтую праблему, не тое, што праблему, утвораную імі праблему перагарнуць сабе на карысць, каб атрымаць Судэты сабе ва ўладанне. Но Чэхаславаччына паўстала вельмі упарта супраць гэтага. І гэта не тое, што было процістаянне Давіда і Галіафа. Трэці Райх тады далёка не быў гатовым для паўнамаштабнай вайны. А ў Чэхаславаччыны, у сваю чаргу, было неблагое войска, якое было на лідуючых пазіцыях, адной з лідуючых пазіцый в Еўропе, плюс ваенная прамысловасць вельмі моцная, і плюс геаграфічныя умовы. Гэта судэцкія горы, там даволі цяжка весці наступленне. Абарона там куды больш эфектыўнай будзе. І, дарэчы, чэхаславакі рыхтаваліся да гэтай абароны, будавалі там лінію абарончую. І, канешне, калі б іншыя краіны абралі пазіцыю Чэхаславаччыны, гісторыя пайшла іншым шляхам. Але Брытанія, Францыя вырашылі, што ім не трэба воевать за Чэхаславаччыну і увогуле рызыкаваць сваімі, скажем так, лёсамі зноўку Еўропы дзеля таго, каб абараніць нейкую тэрытарыяльную цэласнасць нейкай маленькай краіны. Дарэчы, не ведаю, зойдзе пра гэта размова далей, таму на ўсялякі выпадак зраблю
такі лірычны отступ, Трамп зрабіў одну вельмі непрыемную рэч. Ён вярнуў у медыйную прастору і увогуле ў наратывы вось гэтае паняцце маленькай і вялікай дзяржавы. Тое, што старанна вынішчалася, ну, практычна ўсё 20 стагоддзя, асабліва ў другой палове, у пачатку 21, і падаецца ўжо, как бы гэта было пераможана. Но не, як і дактрына Монро, на плечах Трампа гэта уносіцца вось у міжнародную павестку, і ўжо чытаеш, падаецца, ну, нармалёвыя адэкватныя рэсурсы міжнародныя, замежныя. І там написано маленькая краіна, вялікая краіна, маленькая краіна, вялікая краіна. Вось такая іерархія, якая ставіць нас у вельмі невыгадную сітуацыю. Ну, зноўку, гэта так метадалагічная такая заўвага. Вяртаемся до 38-го году. І у выніку, дарэчы, яшчэ адзін момант, тады ўсё ж такі, як бы мы кепска не думалі пра пазіцыі Невіла Чэмберлена, тагачаснага брытанскага прэм'ера, вось гэтага усеагульна прызнанага аўтара палітыкі заспакаення агрэсара, у яго была свая рацыя пэўная. Ён зыходзіў з якраз Першай сусветнай вайны. Гэта ж была вялікая катастрофа, і не толькі катастрофа, скажем так, у фізычным пляне, якая пацягнула за сабой гібель мільёнаў людзей, дзесяткаў мільёнаў. Гэта была катастрофа светапоглядная. Белы чалавек, еўрапеец, паўночнаамерыканец раптам пераканаліся, што чалавечы розум настолькі неразвіты, настолькі пераацэнены, што ён прыводзіць вось да гэтай мясарубкі і не дзе-небудзь там у Афрыцы ці ў джунглях Азіі, а ў цэнтры Еўропы. Дарэчы, вось гэты крызіс, у тым ліку крызіс філасофіі, так чалавецтвамі не пераадолена дагэтуль. І плюс вельмі моцна ўплывала на карціну света тады кніга такога брытанскага эканаміста Эйнджела, Норман Эйнджел. Ён напісаў яшчэ да Першай сусветнай вайны кнігу, вядомую, вельмі знакамітую кнігу «Великая ілюзія». Пад гэтай назвай яна выйшла ў 1910 годзе, дзе ён проста вось эканамічна-матэматычна даказаў, што вайна ёсць невыгаднай, асабліва для заможных капіталістычных дзяржаў. І вось усе пляскалі ў далёнцы гэтай кнізе. У 1933 годзе Эйнджел атрымаў Нобелеўскую прэмію міру за яе, і ўсе верылі, што гэта ж невыгадна, паглядзіце. Вось, і вось гэта ўсё нежаданне паўтору Першай сусветнай, разуменне, што гэта невыгадна. І ўвогуле вось гэта іерархія вялікія маленькія дзяржавы прывяла да таго, што 30 верасня 1938 году у Мюнхене на сумеснай канферэнцыі Францыі, Брытаніі, Нямецчыны, Італіі было вырашана аддаць Судэты Нямецчыне, Трэцяму райху. То бок Чэхаславаччына заставалася сам-насам з агрэсарам, ёй ніхто б не аказаў дапамогу. Савецкі Саюз таксама, там была ўмова, што калі Чэхаславаччына будзе абараняцца, тады дапаможам. Калі не, тады не. Фактычна там былі знакі, што Савецкі Саюз не ўмешаецца. І кінутая ўсімі Чэхаславаччына аддала Судэты без супраціву, а потым літаральна праходзіць некалькі месяцаў, гэта ўжо весна 1939 году, адбываецца поўная акупацыя Чэхаславаччыны Трэцім райхам. Бо вермахт зноўку атрымаў, па-першае, ён перайшоў праз межы геаграфічныя, вось гэтыя судэцкія горы. Потым ён атрымаў у якасці трафеяў вялікую колькасць тэхнікі баявой, вельмі неблагой тэхнікі чэхаславацкай. І такім чынам ён нарасціў свае рэсурсы. Што характэрна, галоўнымі апанентамі вось у гэтым судэцкім крызісе і прэтэнзіі Нямецчыны на Судэты, галоўнымі апанентамі былі нямецкія генералы, якія казалі, не казалі Гітлеру, яны так думалі: дэбіл, ты што робіш? У нас жа няма магчымасці, ваеннай магчымасці у нас няма акупаваць гэтыя самыя Судэты. Мы прайграем. Не, вось Гітлер пайшоў тут фактычна на авантуру, і мы бачым, што ён выйграў.
І цяпер, калі мы глядзім на сітуацыю, якая разгортваецца вакол Украіны, мы зноўку усе гэтыя паралелі. Узнікае агрэсіўная сіла, сіла нацыяналістычная, якая выкарыстоўвае тыя ж нацыстоўскія наратывы, што там крыўдзяць не нямецкамоўнае, цяпер расейскамоўнае насельніцтва. Зноўку паўтаруся, гэтыя наратывы былі б усё роўна, якой бы не была палітыка Украіны ў сферы мовы. Там, дзе руская мова, там рускі мір, гэта мы ўсе ведаем. І пачынаецца гэты захоп. Праўда, у адрозненне ад 1938 году заходні свет, тут яшчэ адзін лірычны отступ, усе клянуць Будапешцкі мемарандум, які даваў гарантыі Украіне за вывод ядравай зброі, даваў гарантыі цэласнасці тэрытарыяльнай. Там не было прапісана, напрыклад, як у статуце НАТО, 5 артыкул, атака на аднаго з шальцоў ёсць атакай на ўсю арганізацыю. Там было прапісана толькі тое, што калі будзе нейкая пагроза, краіны падпісанты гэтага мемарандума абязуюцца падтрымаць Украіну. Тут нельга спрачацца, яны падтрымалі Украіну. Ніхто пакуль з заходніх краін не выступіў на баку Пуціна і Расіі. Таму тут ўсё ж такі мемарандум, можа, ён сфармуляваны быў не так, як нам бы хацелася і украінцам хацелася. Што рабіць, тады таксама былі свае уяўленні і свае падыходы да міжнародных адносінаў. І свая вера, у тым ліку дэмакратычную Расію, ейную светлую будучыню. І далей мы маем гэты самы паход да сітуацыі Мюнхена 1938 году, калі частка, зноўку падкрэсліваем, частка заходняга свету у асобе адміністрацыі Трампа думае падпісаць пагадненне з Расіяй наконт гэтага завяршэння канфлікту. Прычым, зноўку, як толькі з'яўляюцца гэтыя самыя звесткі пра перамовы з Расіяй, пра тэлефонны званок Пуціну без папярэдніх умоваў, гэта ўсё расцэньваецца як проста здача пазіцыі, капітуляцыя перад Пуцінам. І, уласна кажучы, тое, што ў Саудаўскай Арабіі перамовы праходзяць без Украіны, гэта таксама нагадвае Мюнхенскую канферэнцыю, дзе Чэхаславаччына была адсунута ад вырашэння праблемы, якая яе жыццёва тычылася. Я можна трошечку пераб'ю просто адразу, калі ў 38 годзе лёс Еўропы у прынцыпе вызначалі добра ці дрэнна, але еўрапейскія гульцы, то тут атрымліваецца, што лёс Еўропы вызначае ўвогуле з другого боку гулец, які знаходіцца за акіянам. Тут ёсць такі у нас тренд, можа, не надта добры. Гэта перабольшванне таго ўнёску, які зрабілі Злучаныя Штаты Амерыкі у дапамогу Украіны процістаяць расійскай агрэсіі. Давайте крышачку вернемся назад і прыгадаем, як усе клялі адміністрацыю Байдена за тое, што яна аказвае недастатковую дапамогу Украіне. І калі мы па лічбах, а цяпер гэтыя лічбы даволі так шырока публікуюцца у медыа, у тым ліку і ў нашых можна гэта знайсці, у некаторых, правда, у асноўным гэта у сацыяльных сецівах, у пастах сустракаецца, лічбы, калі іх параўнаць, падводзяць да таго, што еўрапейскі ўнёсак у абароназдольнасць Украіны крышачку вышэйшы па шмат якіх пазіцыях, чым унёсак Злучаных Штатаў Амерыкі. І зноўку тут усялякі выпадак, калі ў нас не зойдзе пра гэта гаворка ў далейшым, калі мы не падыдзем з іншага боку да гэтага. Тут пазіцыя той жа Еўропы, якая, як яе цяпер абвінавачваюць, не жадае дапамагаць Украіне так актыўна, як яна магла б. Гэтыя, скажем так, преславутыя 2% тратаў бюджэту на вайсковую падрыхтоўку, гэта
такая тэмка зноўку там же там прыводзіцца, што падняцце да 4-5% тратаў на вайсковы бюджэт дазволіць даць ну, просто каласальныя сумы дапамогі в Украіне. Гэта вельмі такія рызыкоўныя разважанні, бо разлік Пуціна у тым ліку і ўвогуле разлік расейцаў на тое, што захад, заходнія грамадствы не вытрымаюць вось гэтага ваеннага процістаяння і ў першую чаргу фінансавых тратаў. Бо што такое падвышэнне вайсковага бюджэту? Гэта падвышэнне падаткаў. Я размаўляў з маімі літоўскімі сябрамі, яны казалі, што мы згодныя там за батон, за булку хлеба заплаціць крыху болей, но толькі дзеля таго, каб мы былі падрыхтаванымі даць адпор расійскай агрэсіі. Но гэта, скажем так, мае сябры, любы беларускі сацыёлог тут скажа, што трэба выйсці з сваёй бурбалкі і паглядзець на настрой грамадства. А настроі грамадства мы бачым, яны вельмі ўразлівыя для маніпуляцыяў, для дэмагогіі. І тут можна ціснуць зноўку на эмоцыі, ціснуць зноўку, вось як зрабіў Вэнс у Мюнхене, на зноўку дэмакратычныя каштоўнасці. Маўляў, вы што, супраць дэмакратыі? Вось вашае грамадства прагаласавалі за прарасійскія партыі, вось і прызнавайце гэта. І тут вось гэты падаецца невялікія лічбы, так, ну што такое 2% ці 5% розніцы. А гэта можа ўсё быць інвестыцыяй у перамогу прарасійскіх і зноўку такіх заспакаенчых палітычных сілаў, якія будуць казаць, што глядзіце, якія выняткі нам, мы-то тут пры чым? Разбіраюцца там нейкія дзікуны ў сябе ва ўсходняй Еўропе, хай разбіраюцца, а мы тут пры чым? І гэта можа змяніць палітычны ландшафт в Еўропе даволі моцна, прычым у той момант, калі, напрыклад, Расія, атрымаўшы перадышку у вайне з Украінай, зноў падпампуе свае цягліцы і нечакана там з тэрыторыі якога-небудзь свайго сатэліта кшталту Беларусі атакуе краіны Балты, Сувалскі калідор, там, не ведаю, Румынію ці што-небудзь яшчэ. Вось. І тут вось, вельмі такая сітуацыя непростая складаецца. І як і ў сітуацыі з Невілам Чэмберленам, які меў свае разлікі і развагі, калі спрабаваў заспакоіць Гітлера, тут таксама ёсць свае сэнсы і свая рацыя ў тым, што, напрыклад, не падвялічваць вайсковыя выняткі бюджэтныя. Ці, напрыклад, ўсё ж такі цяжар гэты так размяркоўваць не толькі на еўрапейскія краіны, а ўсё ж такі спадзявацца, што Злучаныя Штаты Амерыкі, якія доўгі час былі такім гарантам дэмакратыі ў свеце, трыумфу дэмакратыі, і яны выступалі заўжды супраць кепскіх хлопцаў, што яны таксама возьмуць частку на сабе гэтых самых выняткаў. Но мы бачым, што Злучаныя Штаты вырашылі вярнуцца да дактрыны Манро і пакінуць канфлікты старога свету старому свету і спрабаваць там штосьці зрабіць у сабе. І зноўку мы памятаем вынікі Мюнхена 38, гэта другая сусветная вайна, куды ўсё ж такі, нягледзячы на тое, што тады ў Злучаных Штатаў была больш изоляцыянісцкая палітыка, чым цяпер, усё ж такі Злучаныя Штаты былі ну, просто з грукатам і трэскам уцягнуты ў гэты канфлікт з вялікімі стратамі, з днём ганьбы, 8 снежня 41 году, налёт на Пёрл-Харбар, 8 снежня, гэта я казаў, па такійскім часе. І у выніку ўсё ж такі Злучаныя Штаты вывучылі, што шарык маленькі земны, і ім нікуды з яго не падзецца, як бы там не прыкрывацца Аляскай і Грэнляндыяй і панамскім перасмыкам. Вось і тут вельмі как бы важны момант, калі мы ж толькі паралеляў відавочных правялі з 38 годам і што пасля яго адбылося, тая пазіцыя, той мірны план і тыя метады, якімі зараз гэтага мірнага плана спрабуюць дасягнуць, як у 38 годзе гэта стала как бы так штуршком да будучай другой сусветнай вайны, ці стане тут штуршком да трэцяй сусветнай?
Ну, цяпер зноўку асноўная занепакоенасць грамадству, у першую чаргу аналітычнага і палітычнага заходняга, гэта тое, што так сапраўды гэта зробіцца падставай для трэцяй сусветнай вайны. Прынамсі для маштабнай вайны ў Еўропе. Бо мы бачылі за апошнія тыдні даволі шмат выйшла аналітычных матэрыялаў наконт таго, што там вось у адным матэрыяле напісана, праз 2 гады Расія будзе ў стане атакаваць краіны Балтыі, праз 5 год яна будзе ў стане весці вайну супраць краін НАТО у Еўропе. Гэта, ведаеце, такі вельмі непрыемны прагноз. У першую чаргу для тых, хто жыве непадалёк ад мяжы з, скажем так, сатэлітамі Расіі. Як учора вядомы ўсім Стрыжак напісаў, калі вы жывеце побач з мяжой, лепш падумайце пра стратэгіі, як будзеце паводзіць сябе далей, заставацца ці ўцякаць. І ў гэтай парадзе, на мой погляд, ёсць рацыя. Тут, ведаеце, ёсць яшчэ такая праблема, што вось гэтыя мюнхенскія паралелі, яны ж пасуюць не толькі сітуацыю ва ўкраіне. Даволі шмат цяпер, вось калі зачапілі гэты пласт, так, паралеляў з Мюнхенам 38, шмат матэрыялаў прысвечана і тайваньскаму пытанню. Што, а давайце мы не толькі на Ўкраіну паглядзім праз прызму Мюнхену, а давайце мы паглядзім і на тайваньскае пытанне. Бо зноўку, калі мы кажам пра 38 год, гэта, як я ўжо казаў, процістаянне новай сілы, якая нараджаецца, якая прэтэндуе на сваё месца, прычым месца лідуючае ў свеце. І гэтаму процістаіць стары цэнтр, Брытанія. І пытанне, першая праблема, якая ўзнікае, гэта вось стратэгічная тэрыторыя, якая дае пры паспяховым вырашэнні гэтай праблемы для агрэсара, дае выйсце на геапалітычную прастору, вось вельмі добра гэта кладзецца на сітуацыю з Тайванем. Кітай, маладая сіла, прэтэндуе на тэрыторыю Тайваня, ну, з падставы, што гэта тэрыторыя заселена кітайцамі, вось, была кітайскай тэрыторыяй да завяршэння грамадзянскай вайны ў 49 годзе. І калі Кітай атрымае гэтую тэрыторыю, ён, як калісьці Трэці Райх атрымаў Судэты, атрымаў і выйсце ва ўсходнюю частку Еўропы, тут Кітай атрымае выйсце ў Ціхі акіян, і гэта дазволіць яму больш эфектыўна вырашаць розныя канфлікты, спрэчкі, якія ён цяпер мае, у тым ліку з Філіпінамі, напрыклад, і, дарэчы, Новая Зеландыя тады зробіцца куды менш бяспечным месцам для хавання ад нашых еўрапейскіх канфліктаў. І плюс рэсурсы, вось як Трэці Райх атрымаў рэсурсы з Чэхаславаччыны вайсковыя, Кітай атрымае 65% рынку паўправаднікоў у свеце, гэта Тайвань. І уявіце, што будзе, калі гэта атрымае Кітай кантынентальны на чале з камуністычнай партыяй і асабіста таварышам Сі Цзіньпінам. І вось тут якраз больш занепакоенасці для аналітыкаў, якія, скажем так, у тэме з тайваньскай праблемай, што вось Кітай, ён можа прынесці куды больш праблемаў, чым, напрыклад, Расія. Я з гэтым не пагаджуся, бо спрабаваў я знайсці у кітайскіх публікацыях, канешне, не ў самім Кітаі, а, скажем так, тое, што навокал публікуецца ў Сінгапуры і ў іншых краінах, прыгадванне па Тайвані і падрыхтоўцы той жа арміі кітайскай народна-вызваленчай да аперацыю на Тайване. Нічога няма. Няма нічога, больш за тое, ці тое учора, ці тое пазаўчора, Рэнд, знакаміты амерыканскі think-tank, можа, самы знакаміты з амерыканскіх, выдаў такое даследаванне, што Кітай матэрыковы не збіраецца атакаваць Тайвань, і больш за тое, кітайская армія не ў стане прагарнуць гэтую аперацыю, бо ў кітайскай арміі няма для гэтага, скажем так, у першую чаргу няма канцэптуальнага падмурку.
Бо кітайская армія, як то і не дзіўна, яна не навострана на ваенныя аперацыі за межамі Кітаю. Першасная задача кітайскага вызваленчага войска – гэта абарона ўлады камуністычнай партыі. А гэта зусім іншая і падрыхтоўка, і канцэптуальны падыход да фармавання, у тым ліку фармулёвак задачаў арміі. І вось гэта ўсё выступае ў супярэчнасць з задачай па далучэнні Тайваня ваенным шляхам. Так што тут можна быць спакойнымі, тым больш, што ўсё ж такі ў Кітая, вось тут прыгадваем Энджела таго самага з канцэпцыі невыгаднасці вайны. Для Кітая вайна невыгадна. Тут трэба вельмі ірацыянальна паступаць з пункту гледжання Кітая, каб зараз улазіць у заваёву Тайваня. Але мы ж зноўку памятаем, што і для Расіі ідэя атакаваць Украіну была ірацыянальнай. Усе тады думалі, ўсё, трындзец Расіі прыйшоў. Зараз на яе ўсе наваляцца, бо гэта парушэнне міжнароднага права, гэта парушэнне Юс Когінс, і ўсё, Расія, уласна кажучы, канец, у тым выглядзе, у якім мы усе ведалі дагэтуль. Мы бачым, што гэтая авантура, яна нечакана, вось, як для Гітлера акупацыя Судэтаў у 1938 была авантурай поўнай, з чым пагаджаліся і афіцэры генеральнага штабу нямецкага. Так і для Расіі гэта было авантурай, но авантурай удалай, прынамсі дагэтуль. Калі, канешне, не лічыць, што на фронце войскі расійскія, штосьці я вось пагартаў іхніх ваенкораў сёння зранку, і вялікіх там поспехаў няма. Хоць, канешне, пра гэта вельмі гучна крычаць, но поспехаў няма рэальных. І вось зноўку гэта тая сітуацыя, якая у чымсьці мае паралелі з сітуацыяй 1938 году. Галоўнае не тое, што ў рэчаіснасці. Галоўнае, як крычаць аб гэтым. Вось крычым, што мы перамагаем, і на захадзе там усе типа, ай, баюсь, все, давайте, хай забіраюць, толькі хай нас не чапаюць. Адрозненне ад сітуацыі 1938 года толькі ў тым, што мы бачым, як заварушылася Еўропа. Вось на той же Мюнхенскай канферэнцыі, якая праходзіла ў гэты уікенд, там же настроі еўрапейцаў былі зусім не тыя, якімі яны былі у 1938 годзе. Вось я выбачаюся, спадар Евген, пераб'ю, бо акурат такі з гэтай нагоды ёсць цікавая такая заўвага, типа на вас хацелі падчапіць, але вот у працяг тэмы. Брутус піша: вы так говорите, будто уроки Мюнхенских соглашений должны были выучить американцы, но не европейцы. Так вось я адразу хацеў парыраваць, што маўляў, такі еўрапейцы вывучылі, яны супраць такіх пагадненняў на такіх умовах, яны увогуле не удзельнічаюць у гэтых перамовах. А потым я прыгадаў заявы лідаркі АФД і шэрагу іншых правых па ўсёй Еўропе. І вот сапраўды ўзнікае пытанне, ці вывучыла Еўропа? Вось тут гэтыя 2 ці 5% на вайсковыя бюджэты, яны могуць у чымсьці вырашыць пытанне. Прынамсі, гэта будзе каменьчык на шалях на карысць якраз заспакаення агрэсара. Но зноўку, пакуль што па настроях еўрапейцаў незаўважна, каб яны так пагадзіліся, што агрэсар саскочыць і больш за тое атрымае магчымасць падрыхтавацца да агрэсіі супраць Еўропы. Тут зноўку можна запярэчыць, што добра, атрымае там Пуцін перапынак у 5 год, але ж і краіны НАТО таксама атрымаюць гэты перапынак, калі яны здолеюць вось гэтыя самыя свае рэсурсікі вайсковыя назапашыць, і канечне эканамічныя магчымасці і прамысловыя магчымасці захаду куды большыя, чым расійскія, захаднай Еўропы у дадзеным выпадку. Але зноўку вось гэта той перапынак, які дасць магчымасці не толькі у эканамічнай і прамысловай сферы рыхтавацца да сутыкнення, але гэта і час для вось гэтай гібриднай вайны. У сэнсе правядзення прапагандысцкіх аперацыяў тут у Расіі, канечне, куды больш выгадныя пазіцыі. Невыгадныя яны толькі ў тым пляне, што Расія хлусіць.
І людзі, уласна кажучы, ну ўсё роўна яны могуць зразумець вось гэтую розніцу паміж хлуснёй і праўдай, як бы не крычалі там гэтыя самыя прапагандысты, троллі, гэтак далей, якіх да халеры, вось зайдзі ў любы там, скажем, аккаунт палітыка і пад ім коменты: о, там сидзі і пішы дысертацыі па гібриднай вайне і па тых наратывах, якія зараз прасоўвае гэтая самая прарасійская прапаганда. Ну, зноўку, ёсць падставы для процістаяння гэтай гібриднай вайне і дэмагогіі. А з іншага боку, тут пытанне, колькі сродкаў пампаваць у гэта. Калі Расіі даць магчымасці зарабляць на ейных вуглевадародах, на іншых рэчывах, якія яны будуць пастаўляць, зноўку, акупаваныя тэрыторыі Украіны, як мы ведаем, цяпер вывучылі, дзякуючы Трампу, яны змяшчаюць у сабе вялікія рэсурсы. І частка гэтых рэсурсаў знаходзіцца на акупаваных тэрыторыях. Расія гэтым таксама можа скарыстацца. І гэта ўсё будзе закінута ў гібридную вайну супраць Еўропы, і тут, ну, скажем, вынік будзе цяжка прадказаць. Добра, што, канешне, 24 год быў годам выбараў. Таксама Захад за стратамі выходзіць з гэтага году. Ну, будуць яшчэ прамежкавыя выбары, будуць выбары ў асобных краінах. Вось, напрыклад, у Румыніі будуць выбары прэзідэнта, пра якія Вэнс таксама прыгадываў, якія былі адменены праз уплыў звонку, чытай, праз уплыў з Расіі, у выніку чаго перамог прарасійскі кандыдат. Вось паглядзім, што будзе цяпер, за каго прагаласуюць румыны у сітуацыі, калі ўсе ведаюць, што Расія спрабуе свайго кандыдата прасунуць. І тут прагнозы, ведаеце, такія супярэчлівыя наконт вынікаў гэтых выбараў. Ці пераможа празаходні, прадэмакратычны кандыдат, ці пераможа кандыдат прарасійскі. Але давайте мы, спадар Евген, звернемся да беларускага аспекта ва ўсіх гэтых паралелях, якія мы зараз праводзім з вами. Калі ўсё ж таки вот, ну, может быть, калі ўзяліся з 38 годам параўноўваць, унесці там, я не ведаю, там, можа быть, была Польшча, якая таксама скарысталася нямецкай ініцыятывай германскай наконт, таксама, да, якая там адарва. А Беларусь у сённяшняй сітуацыі і вось ініцыятыва зараз мірная Трампа па Украіне, с аднаго боку, а з другого боку ініцыятыва нібыта існуе і па перамовах з Беларусі, нейкая там спроба там уцягнуць, выцягнуць, паўплываць там ці яшчэ што-небудзь. Можна тут нейкім чынам вот ролю Беларусі, будучыня, аспекты вот гэтыя? Зноўку такая асобненькая тэма для абмеркавання, бо тут мы, калі глядзець на кантэкст, у якім адбыўся, напрыклад, візіт вось гэтага прадстаўніка Злучаных Штатаў у Беларусь, адкуль ён вярнуўся з 3 зняволенымі, вызваленымі, мы пабачым, што гэта адно са звёнаў у даволі такім шырокім ланцугу дыпламатычных акцыяў, прадпрынятых новай адміністрацыяй у Злучаных Штатах. Акрамя Беларусі, такія ж візіты былі нанесены, напрыклад, у знаёмую нам Венесуэлу. Адтуль вярнуліся з 6 амерыканскімі грамадзянамі, вызваленымі з турмаў венесуэльскіх. Ну і наўслед лецелі вітанні ад Мадура, што ой, цудоўна, вось гэта мы разумеем як двухбаковае супрацоўніцтва. Хоць пры гэтым Трамп, прыйшоўшы да ўлады, не ануляваў узнагароду за інфармацыю пра Мадуру. Яшчэ у студзені, яшчэ Байдена адміністрацыя была 10 студзеня, калі адбылася так званая інаўгурацыя Мадуры на 3-й тэрмін у Венесуэле, ён падвысіў узнагароду за інфармацыю, якая дазволіць арыштаваць Мадуру, з 15 мільёнаў даляраў до 25 мільёнаў даляраў. Дарэчы, папярэдняя сума 15 мільёнаў даляраў гэта Трамп абвесціў у 2020 годзе. Вось такую ўзнагароду за Мадура. Дарэчы, калі паглядзець палітыку адміністрацыі Байдена ў дачыненні да Венесуэлы, вось яе ў амерыканскай прэсе якраз вельмі гучна называлі палітыкай заспакаення агрэсара, бо зноўку мы памятаем, як Байден зняў санкцыі
с адміністрацыяй Мадура з Венесуэлы пад абяцанне правесці выбары. І вось давайте праз вось гэтую паралель паглядзім, што можа быць з Беларусі. Мадура паабяцаў: так, конечно, мы праведзем гэтыя выбары, ўсё, здымайце санкцыі. Санкцыі былі не тое што знятыя, прыпыненыя. Канешне, Мадура не выканаў свайго абяцання, і ў выніку санкцыі зноў адноўлены, і Эдмундо Гонсалес, той чалавек, які, як лічыцца, перамог на выбарах у мінулым годзе прэзідэнцкіх, але Мадура не аддаў уладу, учапіўшыся там гэтымі вядомымі нам сінімі пальцамі. І Гонсалес, ён прызнаецца як законны прэзідэнт Венесуэлы. То бок тут не адбылася легалізацыя рэжыма Мадура. Ёсць, праўда, яшчэ адзін аспектик, можа, не ўсім ён спадабаецца, гэта тое, што калі Байден надаў вось па студзені гэтага году, лічба была 600 тысячаў. 600 тысячаў венесуэльцаў атрымалі адмысловае, скажем так, адмысловы прытулак у Злучаных Штатах Амерыкі. Прыйшоў Трамп, і літаральна некалькі дзён таму ён абвесціў, што практычна палова з гэтай колькасці пазбаўляецца абароны з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, і ў красавіку гэтага году будуць дэпартаванымі у Венесуэлу. Дарэчы, па дамоўленасці з Мадура. Мадура раней адмаўляўся прымаць дэпартаваных са Злучаных Штатаў вось гэтых нелегальных мігрантаў з Венесуэлы. І тут паглядзім, як будзе далей гэта разгортвацца. Што тычыцца Беларусі, тое, што вось былі праведзены гэтыя перамовы і сустрэчы, вось што мы не пабачылі з гэтых сустрэчаў падчас візіту прадстаўніка Злучаных Штатаў у Менск. Мы не пабачылі фотаздымкаў, так, вось з гэтых сустрэчаў. Дзе яны ў абдымку з Лукашэнкам? Дзе яны ў абдымку з Тэрцелем? І ў той жа час па вяртанні з Менску у Вільні адбываецца сустрэча Скотта з Святланай Ціханаўскай. Адтуль вялікая колькасць фотаздымкаў ёсць, у тым ліку абдымку, і зноўку ў Мюнхене са Святланай Ціханаўскай вялікая колькасць сустрэчаў з амерыканскімі палітыкамі, у тым ліку і з главой дэлегацыі амерыканскай, што как бы не сведчыць пра занадта добрыя перспектывы для Лукашэнкі і ягонага рэжыму. У плане там зняцця санкцыяў, легітымацыі, прызнання, аднаўлення дыпламатычных сувязяў і гэтак далей. Вось калі б гэта адбылося, канешне, гэта было б для Беларусі і для Еўропы таксама вельмі цяжкай перспектывай. Тут, дзякуй Богу, давялося данесці да заходніх партнераў, што без свабоднай дэмакратычнай Беларусі казаць пра нейкую сістэму бяспецы ва ўсходняй Еўропе не выпадае. Бо гэта заўжды будзе пляцдарм, які будзе пагражаць ці, скажем так, дэмагагічна, ці рэальна пагражаць краінам усходняй Еўропы і цэнтральнай Еўропы таксама, а далей паўсюль, як той жа самы судэцкі рэгіён у першай палове 20-го стагоддзя. Так што тут для Беларусі хутчэй, для дэмакратычнай Беларусі хутчэй сітуацыя пазітыўная. Но зноўку будзем глядзець на развіццё сітуацыі. І, дарэчы, сёння ж у Менск прыляцеў ніхто іншы, як Халіфа Хафтар, вельмі цікавы персанаж з Лібіі, які гэтак жа сама, як і Лукашенка, цалкам залежыць ад Расіі і трымаецца на ейнай вайсковай і эканамічнай дапамозе. І зноўку гэты візіт паследаваў за візітам прадстаўнікоў Злучаных Штатаў і Вялікай Брытаніі ў Лібію. Пасланне гэтых візітаў было, што мы выступаем за аб'яднанне Лібіі, там процістаіць нацыянальны ўрад і Халіфа Хафтар з лівійскай народнай арміяй, і там ішла грамадзянская вайна. Цяпер там перамір'е, якое раз-пораз парушаецца. І вось тут краіны захаду выступаюць за аб'яднанне Лібіі і за прызнанне Хафтарам вось адзінства Лібіі.
А гэта даволі моцна падрывае пазіцыі Расіі. І я думаю, там у Менску цяпер сутаркава яны думаюць, што далей рабіць, калі раптам вось захад сапраўды здолее, там, скажем, пераламіць уплыў Расіі. Вось што будзе з Хафтарам, што зробяць з ім расейцы тыя ж, якія могуць што-небудзь зрабіць недобрае. Но гэта зноўку так спекуляцыі даволі далёкія ад жыцця. І, карацей кажучы, мы бачым, што гэтыя ініцыятывы Трампа, з аднаго боку, яны для нас выглядаюць даволі непрыемна, а з іншага боку, яны прымушаюць мітусіцца і той бок. І тут вось гэтая мітусня, яна паказвае, і зноўку вось гэтая увага амерыканцаў да беларускіх дэмакратычных сілаў і лідараў дэмакратычных сілаў паказваюць, што так Трамп не абавязкова гатовы аддаць усё, што заўгодна Расіі, а сам закукліцца і сядзець у сваім новым свеце пад прыкрыццём сваёй адроджанай дактрыны Монро. Што мы не лезем да вас, вы не лезьце да нас. Ну і на завяршэнне, спадар Евген, на жаль, у нас няма нават 1,5 гадзіны, а не тое, што 3, як вот шчырых наших гледачоў ад нас патрабуюць, каб тут я вас мучыў столькі часу. Таму на завяршэнне, калі у 38 годзе не атрымалася неяк вот супрацьдзейнічаць гэтай ініцыятыве падпісанню гэтай дамовы, гэтай чымберленшчыне, так бы мовіць, што можна і ці не можна, і хто можа што зрабіць у сённяшняй сітуацыі, каб не паўтарыць 38 год 1938 у 2025. Першае, гэта Украіна. Гэта не Чэхаславаччына, якая адмовілася ад вайны. Мы бачым, што Украіна вайну вядзе. Вядзе яе, я б казаў, паспяхова. Вось гэта другое войска свету, трэйдмарк, мы бачым, як яно не можа там зварушыць лінію фронту ўжо колькі часу, перамяшаючыся там на некалькі кіламетраў ці некалькі дзесяткаў нават кіламетраў максімум. І зноўку украінскае войска, я думаю, тут не будзе проста аб'ектам і назіральнікам, калі яму скажуць: усё, хары, хлопцы, не будзем больш ваяваць, не будзем абараняць радзіму. Войска, ведаеце, можа адрэагаваць не так, як усе чакаюць. Яно можа даволі востра адрэагаваць, а войска ў Украіне цяпер гэта, у тым ліку, і тая сіла, якая ўплывае на палітыку і на палітыкаў. Значит, першае, Украіна не пажадае прымаць тыя дамоўленасці паміж Пуціным і Трампам, якія не будуць улічваць інтарэсы Украіны. То бок гэта адразу будзе пшык, там Трамп можа хоць на што заўгодна сысціся, но Украіна будзе працягваць вайну. Далей Еўропа. Пра рэакцыю Еўропы мы сёння ўжо размаўлялі, і вось нашы слухачы таксама на яе слушна звярнулі ўвагу. Еўропа будзе працягваць аказваць дапамогу Украіне. У тым ліку мы бачым, што больш канкрэтна пачалі размаўляць пра накіраванне кантынгентаў воінскіх. Калі, напрыклад, ўсё ж такі не атрымаецца адкінуць Расію назад, будуць хаця б у якасці гаранты вайсковыя сілы, вайсковыя кантынгенты краін НАТО абараняць вось гэтыя, скажем так, рубежы, каб Расія не пайшла далей, а яна, безумоўна, хоча пайсці далей. І зноўку тут, паколькі нават Зяленскі ўжо агучыў Беларусь і істотнасць Беларусі, цудоўна, праца не прайшла дарэмна, усё ж такі да украінскіх таварышаў данесена вось гэта, што без Беларусі не будзе ніякай сістэмы бяспекі і ніякай бяспецы, у тым ліку ў краіне, то мы можам апынуцца, ўсё ж такі у нас з'явіўся шанец апынуцца па іншы бок ад вось гэтай чырвонай лініі, якая будзе праведзена паміж Еўропай і Расіяй. Далей, уласна кажучы, нельга казаць, што і амерыканцы ўжо ўсё здаліся, не будуць дапамагаць Украіне. Нават калі ўзнікла вось гэтая праблема, што зараз кончым, што прыпыняецца дапамога па ўсім свеце, было сказана, гэта не тычыцца ваеннай дапамогі. Гэта будзе працягвацца. Вось, і потым, давайте прыгадаем папярэднюю кадэнцыю Трампа. Ягоныя ініцыятывы па замірэнні з Карэяй Паўночнай. Чым яны скончыліся?
Яны скончыліся, канечне, што ўвесь свет даведаўся, што Кім добры хлопец, але калі адбыўся саміт у 19 годзе ў Ханоі, ён быў просто перарваны, гэты саміт, бо амерыканцы пабачылі, наколькі невыгадна ім лезці вось у гэтую сделку з добрым хлопцам Кімам. І тут тое ж самае можа быць. Трамп пагуляецца ў гэтую гульню, пабачыць, што Путін – гэта яшчэ адзін фактар, які стаіць на шляху да міру ва ўкраіне. Ён можа таксама не прыняць тыя ўмовы, якія яму прапануюць, і проста канфлікт працягнецца, пакуль Расія не разваліцца. То бок тут хутчэй больш фактараў супраць таго, што будуць дасягнутымі нейкія дамоўленасці, якія будуць прызнанымі, ну, хаця б значнай часткай міжнароднай супольнасці. Той часткай, якая зробіць гэтыя дамоўленасці эфектыўнымі. Так што пакуль мы запасаемся попкорнам і глядзім, а чым гэта ўсё скончыцца. Ну, запасаемся попкорном і чакаем наступнай сустрэчы з нашим выбітным экспертам, кандыдатам гістарычных навук Евгеном Красуліным. Раз на 2 тыдні, нагадаю, ён у нас на сувязі. Шкада, што не ў студыі, ну але тым не менш. Таму не забывайце подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои падабайкі, націскайце на звоночек, каб не пропусціць нашу наступную сустрэчу. Ну і безумоўна расшэрвайце, калі для вас гэтае бяспечна. Дзякуй вялікі, спадар Евген, да наступнай сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякуй, шчасліва.